У пачатку тыдня старшыня райвыканкама Александр Титок сумесна з кіруючымі работнікамі здзейсніў рэйд па населеных пунктах нашага раёна. Мэта дадзенага мерапрыемства – агляд тэрыторыі, на якіх ужо наведзены парадак, а таксама вызначэнне далейшых планаў па добраўпарадкаванню зямель. У год малой радзімы навядзенню парадку на зямлі ў нашым раёне надаецца вялікая ўвага. Ужо які месяц запар работнікі розных службаў праводзяць працу па добраўпарадкаванні. Зносяць нежылыя хаты, секаюць драўнінах хмызняковую расліннасць. Наколькі паспяховым будзе вынік гэтай справы, залежыць не толькі ад працы выканаўцаў, але і ад правільнай пастаноўкі задач. Старшыня райвыканкама Александр Титок выехаў разам з кіруючымі работнікамі ў рэйд па тым месцам, дзе павінна ісці праца. Адразу рушылі ў накірунку Александрыйскага сельсавета. Работнікі адкрытага акцыянернага таварыства Александрыйская каля вёсак Троіцы Новая Брашчына высякалі і палілі сухастой. Першы прыпынак Трылесіна. Яшчэ нядаўна вёску не было відаць з-за непатрэбнай расліннасці. Зараз жа яна выглядае даволі дагледжана, няма пустуючых дамоў. Жить требует навести порядок. Не только, что многие говорят, вовлечь в оборот вот эти 3-4 гектара. Как жить людям? Далей рушылі ў напрамку Толкачоўскага сельсавета. Тут работу па навядзенні парадку на зямлі праводзіць сельвыканкам, адкрыта акцыянернае таварыства Гавяды Агра, сялянска-фермерская гаспадарка Дзіяна і іншыя. Вялікую працу робіць Александр Арышкоў, кіраўнік сялянска-фермерскай гаспадаркі Крынічка, які дапамагае ў добраўпарадкаванні вёскі Барыскавічы. Падчас паездкі наведалі вёскі Старая Брашчына, Ябланава, Малы Стары Шклоў, дзе таксама вяліся работы па высечцы драўнінах хмызняковай расліннасці. У ходзе рэйду кіраўнікам былі дадзены канкрэтныя даручэнні і рэкамендацыі па ліквідацыі існуючых на дадзены час недапрацовак.